Відэа, калажы, скульптуры, фотаздымкі фіксуюць разбурэнне і рэканструкцыю гарадской прасторы. У сталічнай галерэі «Уніскладовая» адкрылася персанальная выстава Уладзіміра Грамовіча. Экспазіцыя прэзентуе цэлы горад як арт-аб'ект. Каб увесці гледача ў кантэкст урбаністычнага асяродку, мастак выкарыстоўвае самыя розныя сродкі. Структура выставы складаецца з макета ВДНХ, маіх фотокалажэй, з калекцыі графікі беларускай 60-х, 80-х гадоў і з відэа, прысвечанаму новай сітуацыі беларускай архітэктуры, эканоміцы і палітыцы. Вывучэннем гарадской прасторы Уладзімір Грамовіч займаецца яшчэ з дыпломнай працы. Тады мастак разглядаў панэльныя дамы як патэрн, што бясконца паўтараецца. Цяпер аўтар звяртае ўвагу на праблему дачыненняў грамадства і капіталу. У якасці прыкладаў мастак выкарыстоўвае зруйнаваныя будынкі аўтавакзалу «Маскоўскі», ВДНГ, музею гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Все эти 3 объекта были разрушены, и земля, на которых они находились, была продана инвесторам, которые без никаких обсуждений жителей, граждан, жителей города Минска не принимали участие с тем, что может произойти с этими зданиями. Сучаснае мастацтва паводле Уладзіміра Грамовіча не палатно і фарбы, а найперш даследаванні і ідэі. Экспазіцыя ў галерэі У распавядае пра Менск паваенны і сучасны. Помнікі архітэктуры, карціны, фотаздымкі выступаюць у ролі сведкаў савецкай скутасці або капіталістычнай экспансіі. Працягнецца выстава да 30 жніўня. Андрусь Такінданк, Белсад. Як быццам звычайная вечарынка з размовамі, кавай і ліманадам. Насамрэч, тут нараджаюцца важныя справы, бо гэтыя людзі актыўныя гараджане, юрысты, журналісты, айцішнікі, эколагі, праваабаронцы, бізнесоўцы. У прасторы корпус яны сабраліся, каб абмеркаваць свае праекты, завязаць знаёмствы, падзяліцца ідэямі ды атрымаць парады. Імпрэзы «Мінск Changemakers» адбываюцца кожныя 2 тыдні. Уваход на іх вольны. На гэтай сустрэчы няма мадэратара або нейкай зададзенай тэмы. Удзельнікі самі разбіваюцца на суполкі, каб нефармальна пагутарыць пра тое, што іх цікавіць. Фармат запазычылі ва ўкраінцаў. Каардынатарка праекту «Жывая бібліятэка» Марына Штрахава пасля стажавання ў Кіеве зразумела, чаго не стае беларускім актывістам. Мне падаецца, як падаецца Марыне і ўсім астатнім суарганізатарам гэтай імпрэзы ў Мінску, нам часта не хапае месца для размовы. Мы ўсе такія паасобку сядзім, а калі заўсёды ёсць фармат, куды можна далучыцца, паразмаўляць, знайсці кагосьці з аднадумцаў ці з паплечнікаў, то гэта вельмі добра. Сацыяльны прадпрымальнік Дмітрый Богданов збіраецца адчыніць пякарню, дзе крэкеры, печыва і пернікі будуць вырабляць людзі з ментальнымі ды псіхічнымі асаблівасцямі. Сустрэча принесла ему несколько корыстных знакомств. Я познакомился с девушками, которым очень интересна, во-первых, идея привлечения подобных людей в бизнес, да, и, во-вторых, встретил несколько идей, которые говорят о том, что было бы неплохо делать печенье для вегетарианцев. Гэта другая з 10 сустрэчаў, якія падтрымала кампанія «Будзьма беларусамі». Наступным разам актывісты збяруцца 23 жніўня у галерэі «Уніскладовая». Александра Дорская, Белсад. У Гомельскім музеі аўтографа ў цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Герцена адчынілася персанальная выстава Галіны Галубенка «Лапік у інтэр'еры». На выставе 13 твораў у няпростай тэхніцы пэтчворк, сутнасць якой ушыванні лапікаў тканінаў рознага колеру і фактуры. Галіне Паўлане Галубенка за 70, па прафесіі яна інжынер-будаўнік, а лапікам занялася даволі выпадкова, патрапіўшы ў гасцях у сяброўкі на выставу дзіцячай творчасці. І было гэта даволі даўно. У меня не было ни ткани, не было ни узоров, не было, короче говоря, ничего не было, одно желание. И поэтому я начала свои ткани какие-то подбирать по соседям, по знакомым, по друзьям, походила. И примерно одну работу в год я делала. Лапікавае шыццё здаўна распаўсюджанае ў свеце, але менавіта ў славянскай культуры гэты від хатняй творчасці вырас у высокамастацкае майстэрства. Сёння пэтчворк перажывае адраджэнне, зноў стаў актуальным і модным, а сапраўдныя майстры могуць стварыць у гэтым жанры творы мастацтва. Працы Галіны Галубенкі спалучаюць складанасці, прастату, пяшчоту і экстравагантнасць, прымушаюць прыгледзецца ды абуджаюць незразумелую ностальгію. Карацей, абыякавымі не пакідаюць. Выстава ў Гомельскім музеі аўтографа працягнецца да 4 верасня. Уваход вольны. Вольга Гардзейчык, навіны культуры.